Паўночна-Атлантычны альянс сёння здольны гарантаваць бяспеку сваіх удзельнікаў ва ўмовах расійскай пагрозы. Глядзіце размову нашага журналіста Алеся Сіліша з прафесарам Брусельскага свабоднага універсітэту Тонгфі Кімам. Расійская і беларуская прапаганда ўвесь час паказвае НАТО як агрэсіўны блок, які нібыта пагражае у тым ліку Расіі і Беларусі. Але мы тут на захадзе добра ведаем, што Паўночна-Атлантычны альянс першапачаткова ствараўся як абарончы саюз, каб стрымліваць магчымую агрэсію з боку трэціх краінаў і абараняць сваіх удзельнікаў. Раскажыце, калі ласка, пра гэта больш падрабязна. Першае, паводле сваёй задумы НАТО гэта абарончы альянс. Асноўныя абавязанні паводле дамовы, напрыклад, артыкул 5, датычыць абароны чальцоў альянсу ў выпадку нападу на аднаго з іх з боку вонкавага суб'екту. Пры гэтым НАТО не абавязвае сваіх чальцоў далучацца да вайны, распачатай адным з чальцоў альянсу. Такім чынам, НАТО не прызначана для наступальных мэтаў і паводле сваёй сутнасці ёсць абарончым альянсам. Вядома, гэта не азначае, што НАТО ніколі не праводзіла наступальных дзеянняў за межамі тэрыторый сваіх чальцоў, напрыклад, у Косаве ці Лівіі. Такім чынам, НАТО таксама часам удзельнічаў у наступальных аперацыях, але ў цэлым асноўная мэта НАТО абарончая. Гэта, напрыклад, было відаць падчас уварвання ЗША ў Ірак у 2003 годзе. Унутры НАТО адбывалася шырокая дыскусія, і ўрэшце, нягледзячы на тое, што краіны-чальцы НАТО вядома удзельнічалі ў аперацыях, чаленства ў НАТО не абавязвала іх уступаць у гэтую вайну. І цяпер, падчас вайны паміж ЗША і Іранам, краіны-чальцы НАТО таксама, паводле дамовы, не абавязаны ўступаць у вайну. Чаму ж тады Расія прадстаўляе НАТО як агрэсіўны блок? Бо НАТО аслабляе перамоўныя пазіцыі Расіі. Калі еўрапейскія краіны маюць эфектыўную абарону, Расія не можа запалохваць гэтыя краіны або прымушаць іх да чагосьці. Гэта сапраўды змяншае перамоўныя рычагі Расіі, але аслабленне перамоўных пазіцыяў Расіі – гэта не тое самае, што спробы НАТО заваяваць Расію або напасці на яе. Такім чынам, у цэлым НАТО – гэта абарончы альянс.